Бацька Янкі Купалы, Дамінік Луцевіч, 20 гадоў судзіўся з царскай бюракратыяй за права мець пацверджанае шляхецтва, а таксама за права выкарыстоўваць свой родавы герб на віна. Герб сам вядомы з 13 стагоддзя, у нас з 15. І выкарыстоўвала яго у сённяшняй Польшы, Беларусі, Украіне ды Літве каля 200 родаў. Як такое магчыма? Чаму для Дамініка Луцевіча герб меў такое вялікае значэнне? Мяне завуць Васіль Калач. Тут мы размаўляем пра шляхецкую культуру ў розных яе аспектах. А сёння пагаворым пра гербы нашай шляхты. То бок пра шляхецкую геральдыку. Герб. Слова паходзіць ад нямецкага «эрбе» – спадчына. Ты яго сабе не выдумляеш, але атрымліваеш і перадаеш далей па спадчыне. Гербы краінаў, гарадоў, каталіцкіх ордэнаў сёння не наша тэма. Пагаворым пра гербы нашай шляхты. А пачыналася ўсё яшчэ ў раннім сярэднявеччы з клейнавых знакаў князя і яго дружыннікаў. Гэта не толькі штандар, але і знак уласнасці. На пячатках, цэгле ці пярсцёнках маглі змяшчаць выявы трызубаў, крыжоў, львоў, святых. Найбольш старажытны пласт нашай геральдыкі – калюмны Гедыміна. Сам герб пагоня – адгалосак яшчэ сівых часоў Русі і Літвы. Перазагрузка гербовай сістэмы – 1413 год. Градзельская унія, калі першыя 47 нашых феадалаў-католікаў прымаюць у гербавае брацтва да палякаў. Гэта пра саюз, пра роўнасць у правах. Пазней гербамі пачала карыстацца і праваслаўная шляхта. Вось герб астрожскіх, а вось вішневецкіх. Сапегі першасна таксама праваслаўны род, і вось іхні герб ліс. Заўважце, што ў гэтых старых родаў яшчэ старажытныя, клейнавыя гербы, геаметрычныя. Пазней, ад 16 стагоддзя, геральдычная сістэма устаканілася і еўрапізавалася. Давайце на прыкладах. Вось гербы Ляліва з Германіі, Котвіч з Аўстрыі, Равіч з Англіі, Одрвонш з Багеміі, Лебедзь з Даніі, Гіпацэнтаўр, наогул са старажытнага Рыму. Карацей, нашых прынялі ў агульную сям'ю еўрапейскага дваранства. Герб – гэта пашпарт шляхціца. Найбеднейшы беззямельны шляхцюк мог з гонарам сказаць пра сябе: «Я, Ян з Сапоцкіна, гербу Ляліва». І не важна, што гэтым самым гербам карысталіся яшчэ 830 родаў з усёй Рэчы Паспалітай. Наш умоўны Янка з Сапоцкіна найхутчэй гэтага не ведаў, ну і добра, што не ведаў. Але часам здараліся эксцэсы. Сустракаюцца ў карчме два шляхціцы. Тут высвятляецца, што абодва яны гербу ястрабец. Я ястрабец, дык і я ястрабец. Дык мы радня? Ну так, маглі пабратацца, выпіць, а маглі і пабіцца. Да крыві таксама даходзіла. У кожным разе герб быў знакам якасці ды гонару. Яго цанілі. А выяву змяшчалі не толькі на асабістым пярсцёнку сігнэце, якім можна было і дакументы штампаваць, але і на рэчах, на кілішках, на зброі, а маглі, як радзівілы, на ўсім. Ад шыкоўнай залатой папяросніцы да значка лясной стражы, якая прыглядала за валоданнямі. Тут ужо пра капітал і славу, пра тое, каму гэта ўсё належыць. Самы дробны шляхціц мог намаляваць свой герб, прынамсі, на накраўцы куфара, у якім захоўваў майно. Бо трэба ведаць і памятаць. Каб было больш зразумела, давайце разбярэм некалькі гербаў і іх гісторыю. Корвін. У чырвоным полі на бервяне сядзіць чорны крумкач з залатым пярсцёнкам у дзюбе. Легенда звязвае яго з Рымам і легіянерам Валерыем Мясалам Корвінам. Адтуль ён трапіў у Угоршчыну, далей у Чэхію, Польшчу ды на Літву. Крумкач з пярсцёнкам тут спадабаўся, таму
даў пачатак яшчэ некалькім гербам, напрыклад, сляпаворану, сляпы воран, ястрабец, залатая падкова з крыжам, а зверху ястраб. Вядомы з 14 стагоддзя, гэта быў адзін з найбольш папулярных у нас гербаў, чэмпіён проста. Паводле гербарыя Тадэвуша Гайла ім карысталіся 1738 родаў. Падковы ястраб прыгожа і зразумела, не тое, што гіпацэнтаўр. Карацей, любілі яго. Яніна. Цікавы герб, бо гэта шчыт у шчыце без іншых сімваляў. Вядомы з 14 стагоддзя, але прыпісваецца кракаўскаму шляхціцу, які загінуў у Прусіі яшчэ раней. Ім карысталіся 275 родаў. Яноўскія, яворскія, ярашэўскія, у тым ліку і сабескія. У 17 стагоддзі польскі астраном Ян Гавелій выкарыстаў яго для назвы апісанага ім сузор'я шчыт – скутум. Багорыя. Дзве срэбныя стралы на чырвоным тле. Адна ўверх, іншая ўніз. Гербам карысталіся каля 30 родаў, у тым ліку Богдановічы, гурскія, дворакі, таксама валовічы. А паколькі Геранім Валовіч быў падскарбіем, багорыя трапіла на манеты вялікага княства. Гэта як сёння на банкнотах мы бачым подпіс кіраўніка цэнтральнага банка. А вось трубы. Чорныя паляўнічыя ражкі, складзеныя ў форме свастыкі, нібы рухаюцца па коле. Думаеце, ім карысталіся толькі радзівілы? Не. Яшчэ 186 родаў, нарбуты, войны, рудаміны і гэтак далей. А вось радзівілы, атрымаўшы княскі тытул ад імператара Максіміліяна I, дадалі да трубаў чорнага арла. Вось гэта ўжо іх адметны родавы герб. Былі яшчэ складаныя камбінацыі. Вось тут уже не толькі пашпарт, але і пасведчанне аб нараджэнні і пячатка аб шлюбе. Ад 2 до 5 поляў. 2 шлюбны варыянт, герб жаніха, герб нявесты. А так наогул, у састаўным гербе дзяўчыны маглі змяшчацца драбнейшыя гербы. Бацькі, маці, бабкі па бацьку і па маці, прабабкі па бацьку. Ой! Але гэта прыватны герб. Аднаго чалавека, бо ў іншага нават з таго ж роду будзе свая камбінацыя. Былі яшчэ розныя віды каронаў. Графская, баронская, княжская, каралеўская. Былі яшчэ трымальнікі шчыта, адзінарогі, львы, былі дэвізы і так далей. І каб ва ўсім гэтым разабрацца, трэба ўмець чытаць герб. З гэтым давалі раду не ўсе шляхціцы. Былі спецыяльна навучаныя людзі, ды кнігі-гербоўнікі, то бок даведнікі, who is who. Быў і антыгербоўнік, або кніга хамаў. Там пералічваліся усе ілжэшляхціцы. Скажу па сакрэце, што не ўсе. Карупцыя ды нядбайнасць былі заўжды. Падробка ці пакупка шляхецтва таксама бывала. Бо не існавала ў нас адзінай геральдычнай калегіі, як у немцаў. Справай надання шляхецтва займаліся мясцовыя з'езды шляхты, яны ж разглядалі і выпадкі прэтэнзіяў і канфлікты. Быў яшчэ такі забаўны феномен – псеўдагеральдыка. Часта трапляецца на пярсцёнках з беларускіх палёў. Нібы герб з падковай ці зоркай, каронай, але нібы дзіця малявала. А гэта ад непісьменнасці шляхты галоты або проста мода. Захацеў сабе шынкар пярсцёнак, як у паноў. От ты зрабіў, як мог. Была такая традыцыя, калі паміраў апошні з роду, то герб ламалі каля труны. Сур'ёзныя людзі да гэтага ставіліся сур'ёзна. А памяць пра чалавека і пра род жыла ў стагоддзях. Калі, канешне, яны былі таго вартыя. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Пра тое, што вам асабіста цікава было б пачуць у наступных выпусках, пішыце ў каментарах. Гонар і годнасць.